Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Як ваші справи? Моє видатно, дякую. Ой, який котик миленький. Цікаво, откуль він тут узявся? Мяу, мяу. Ой, здається, хтось мявкає. Зрозуміла, гэта Топа мене розігрує. Сховався під стол і говорить за цацку. Топа, вылазь! Я все равно не поверю, что это живый котик, а не цацка. Добрый вечер усім. Мяу, мяу. Ой, а хто гэта мявкае? Привітання, Буслик. Салют, Яна. А чого гэта ти під столом ховаєшся? Я не ховаюся, я Топу шукаю. А чому Топа повинен бути під столом? Тому що ён придумав некий розыгрыш. Ой, цікаво. А що за розіграш? Бачиш цацку на столі? Ну, бачу. Дик вось гэтая цацка час ад часу мяукає. Цацка? Мяукає? Яночка, ти нічого не переплутала? Буслик, вядома, цацка не мяукае. Гэта Топа недзе схаваўся і выводзіць каціны мяу-мяу. Мяу, мяу. Ну вось, чуў? Ай, оячки, чув. Але мені здається, Топа тут ні при чим. Як гэта не пры чым? А хто пры чым? Не ведаю, але Топа сёння да Тімыча адправіўся на камп'ютары гуляць. Значыць, ён свой голас запісаў і недзе дыктафон пакінуў. Трэба адшукаць гэты дыктафон. Буслик, дапамагай. Мяу, мяу. Во, чуў, адкуль гук ішоў? Яночка, ти тільки не злойся, але мені здається, гук ідзе со стола. А тут де цацка сядить. Буслик, ти што, здзекваешся? Цацкі не размаўляюць. Мяу, мяу. А може гэта не зусім звычайная цацка? Ну, придумаў. А якая? Чароўная, дакладней, зачараваная. Чаму гэта ты так вырашыў? Таму што мне голас гэтай кошачкі кагосьці нагадвае. Мяу, мяу. Зараз і мне здаецца, што голас некі знаёмы. Ды і вочкі ў гэтай цацкі такія разумныя, быццам жывыя. Ну і справы. Значыць, у нас у калыханцы кагосьці зачаравалі і ператварылі ў кошку. Можа, гэта рыся? Не, голас не падобны. Да таго ж Рыся з Машай фізкультурай займаюцца. Я перад тым, як сюды прыйсці, іх бачыла. Значыць, гэта дакладна не Маша, і не Рыся, і не Топа. А хто ж тады? Не дзядуля, голас не ягоны. І не Тімыч. Надзейка зараз на кухні пірог пячэ. Да яна ж сама чараўніца, хто яе зачаруе? Атрымліваецца, гэта... Коска! Мяу, мяу, мяу. Ой, дакладней прывітанне, сябры мае. Прывітанне, коска! Салют, дык гэта ты была цацачнай кошкай? Ой, вы не уяўляеце, як складана толькі мяукаць, і калі цябе ніхто не разумее. А навошта ты у кошку пераўтварылася? Да вы жартуеце. Я ж не чараўніца, я дзяўчынка з энцыклапедыі. А хто ж тады цябе пераўтварыў? Ты, Буслик. Я? Ну, Буслик, я ад цябе такога не чакала. Да вы што, дзяўчынкі, я ж не чараўнік. Як я мог пераўтварыць коску у кошку? Вельмі проста, пры дапамозе адной літары. Так, я нічога не разумею.
І глядачі, думаю, так само. Зараз я ўсё растлумачу. Буслік, адкажы, ты домашнее заданне сёння рабіў? Вядома, рабіў, я ж адказны. Угу. І маленькі аповед пра сваіх сяброў пісаў? Ну, так. А ў якім сшытку ты гэта рабіў? Ой, шчыра кажучы, не ў сваім. Я свой сшытак недзе згубіў. Зайшоў у пакойчык дзядуля Дабрадзея і хацеў у яго сшытак папрасіць. Буслік, дзядуля сёння да сяброў казачнікаў адправіўся. Новыя мультики для нас выбіраць. Але ж я гэтага не ведаў. Дык, і дзе ты сшытак узяў? У дзядуля ў пакойчыку. Ён там на палічцы ляжаў, такі прыгожы, у рознакаляровай вокладцы. Буслік, ты што, забыўся, што нельга браць чужыя рэчы без дазволу? Але мне трэба было заданне выканаць. Я потым дзядулю сказаў бы. Угу. Ну вось, Буслік, а сшытак быў чароўны. Ой-ой-ачкі! Ты, калі пералічваў сваіх сяброў, быў не вельмі уважлівым і напісаў, што вельмі любіш размаўляць з дзяўчынкай з энцыклапедыі. Але гэта праўда. Угу. А імя маё ты як напісаў? Коска, здаецца. А вось і не, ты напісаў не коска, а кошка. Нічога сабе, памылачка! І ў гэты момант я ператварылася ў кошку, а калі б вы мяне не пазналі, невядома, колькі я б была б яшчэ цацкай. Ой, косачка, прабач, я не спецыяльна. Уважлівей трэба быць. Атрымліваецца, калі б ты зрабіў памылку у маім імені, я б магла пераўтварыцца у яму. Ну а што? Я-на, я-ма. Усяго адна літара. Ну і справы. Дзяўчынкі, я зараз буду такім уважлівым. Проста я не думаў, што адна літара можа ўсё змяніць. І не забудзьцеся вярнуць сшытак гаспадару і папрасіць у дзядулі прабачэння. Абавязкова гэта зраблю. Ой, як добра, што ты расчаравалася, коска. Ой, я дагэтуль не магу супакоіцца. Дзяўчынкі, яшчэ раз прашу прабачэння. Будзе табе навука, Буслік. Ах, сябры, вы ж таксама запомнілі, што чужыя рэчы браць нельга і пісаць трэба вельмі уважліва і некалькі разоў пераправяраць тое, што напісалі. А каб усе супакоіліся і настроіліся на добры сон, я прапаную паглядзець мультфільм. Добрая прапанова. Глядзім, сябры. А зараз надышоў час класціся спаць. Толькі спачатку давайте пачысцім зубкі ды памыем тварыкі. А потым пойдзем глядзець самыя спакойныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.
засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.